Гэта беларусацэнтрычны праект «Пара». Вітаю вас. Дыктатары Лукашенко і Пуцін рыхтуюць у Беларусі неймаверныя злачынствы, рэчы абсалютна ашаламляльныя. Хто хоча, называйце маё відэа алармізмам, але ёсць тэндэнцыі, пра якія проста нельга не казаць. Дык вось, ёсць план А і план Б. План А – гэта псеўдаперамір'е ва ўкраіне. І, ў прынцыпе, Лукашенко рыхтуе, заточвае беларусаў пад гэты план А. Яму это вельмі было б зручна і патрэбна, таму што тады ён зможа там захоўваць уладу, у адносным спакоі быць там цягам пэўнага часу. Ён бы гэтага хацеў, але это наўрад ці атрымаецца. Тым не менш, беларусаў заточваюць пад мір, там псеўдаперамір'е ва ўкраіне, што все будзе нармальна, вайна скончыцца. Праводзяцца адпаведныя інфармацыйныя аперацыі, паглядзіце ў прапаганду. Вось Лукашенко паехаў на прадпрыемства, дзе вырошчваюцца яблыкі, яблык сімвал міру. Вось прэзідэнт задаволены, пах восені, пах гэтых драўляных скрыняў. Не дадзім імпартнаму яблаку паставіць нас на калені. Тут і ваяўнічая рыторыка таксама ёсць. Нейкія планы, больш за ўсіх навырошчваем яблыкаў, мір і планы на будучыню ёсць, все будзе нармальна. Да гэтага спрабавалі грамадства кансалідаваць. Дзень народнага единства. Но не вельмі атрымалася скансалідавацца. Беларусы сярэднестатыстычныя людзі цікаўныя, яны ж ведаюць, што ну так, добра, што вось заходняя Беларусь уз'ядналася з усходняй, але ж людзі ведаюць, пры якіх акалічнасцях. Венцом гэтага працэсу быў сумесны нацыстска-сталінісцкі парад у Брэсце, вось 22 верасня чарговыя ўгодкі, свастыкі, сярпы, молаты. Ну вось, бачыце, такія былі працэсы, чымсьці падобныя на сённяшнія. Пасля гэтага уз'яднання на тэрыторыі заходняй Беларусі таксама жудасныя рэпрэсіі, дэпартацыі людзей, кашмарныя падзеі. Чымсьці гэта з сённяшнім днём, разумееце, пераклікаецца таксама. А вось на што варта звярнуць увагу, дык гэта на візіт Пушыліна ў Менск. У прайшоўшы чацвер, як Піліпска на пелю, рэзідэнцыі Лукашэнкі з'яўляецца гэтак званы кіраўнік, гэтак званай ДНР. А для чаго это все рабілася? А для того, каб Лукашенко перад камерамі агучыў канкрэтныя наратывы. Мы никого не обижаем, мы готовы сотрудничать и с Украиной на тех же принципах, что и Донецкой республикой. Мы с деток ваших всегда принимаем сюда на лечение, на отдых. Они очень довольны, правда, меня тут чуть в суд какой-то не затащили, что мы воруем ваших детей. Ну так я предложил и Украине, и американцам, пожалуйста, приезжайте, найдите хоть одного ворованного ребенка. Мы готовы с вами сотрудничать. Абсолютно на таких принципах готовы сотрудничать и с Украиной. Поэтому не надо на нас накатывать. Мы люди миролюбивые, и в основе нашей дружбы и нашего сотрудничества является только мир. Ну, першая рэч, якой даносіць Лукашенко, яна ў прынцыпе дробная, так? Баіцца ён гэтага ордара міжнароднага крымінальнага суда. Кажа, не трэба мяне ў Гаагу. Які з мяне тады міратворац, якія тады мірныя перамовы. Яны павінны быць пры маёй наяўнасці. Ну, это дробная рэч, так? А другая рэч, это, ў прынцыпе, наратывы для плана А дыктатараў. Это перамір'е, псеўдаперамір'е дакладней, і замарозка вайны. Што все, мы готовыя, давайте перамаўляцца. России, то, что завоевали, это няхай ідзе России, и все, спыняем войну, мир, и все, ніколі не будзе больш войны. Вось такія наратывы шлюцца. І Пуціну это вельмі патрэбна. Ім з нейкіх прычын гэтая замарозка вайны, псеўдаперамір'е проста пазарэз патрэбна. Ёсць розныя гіпотэзы на гэты конт. Першае, што праблема эканамічная ў Расіі, што яны разумеюць, блізкае эканамічнае крушэнне і дэстабілізацыя, і катастрофа. А другое, што пры такой інтэнсіўнасці баявых дзеянняў, што б там не казалі пра Расію, што там людзей так шмат і тэхнікі, і Паўночная Карэя, і Кітай дапамагаюць, што все, іх не хопіць надоўга. На гэта, дарэчы, і ў украінцаў разлік. Што эканоміка ляснецца ў 25-м годзе, а другое, што все, яны не змогуць з такой інтэнсіўнасцю праводзіць баявыя дзеянні, што яны проста пасыплюцца, франты пасыплюцца. І гэта магчымасць для Украіны. Абсалютна прагматычна яны гэта пралічылі. У гэтым, напэўная прычына, чаму яны дабіваюцца гэтага перамір'я, так званага. А як яны гэтага дасягаюць? Асноўная кропка на планеце Зямля для Пуціна сёння гэта Донецкая вобласць, так?
Асабліва вось гэты пакроўска-курахоўскі напрамак, дзе расейцы наступаюць. Туды кінулі ўсё магчымае, як у апошні бой. Байцы, якія ваююць, якія на гэтым напрамку знаходзяцца, украінскія байцы кажуць, што мы ў Бахмуце такога не бачылі, в Аўдзееўцы. Зноўку гэтыя трупы штабелямі, іх яшчэ больш. Кідаюць групамі, 10 выжыла, 1 прасашыўся, новыя пайшлі. Ужываюць усю магчымую тэхніку, якая толькі існуе апроч ядзерных бомбаў. Кабы, фабы, там все на свеце, просто все, што толькі можна ўжываць, все, што яны маюць у наяўнасці, яны кінулі вось на гэты момант туды, на гэты напрамак. І маюць пэўныя поспехі, на жаль, так, прасоўваюцца, не так, як хацелі б, але прасоўваюцца і могуць мець вось аператыўныя поспехі, і тады Украіна будзе ў складаным вельмі становішча, і тады перспектывы гэтага псеўдаперамір'я яны паскорацца, тым больш, што заходнікі некаторыя не супраць. Вось выглядае, што Шольц не супраць. Іншыя, папіваючы каву, пазяхаючы на захадзе, кажуць, ну стаміліся мы ад этой вайны. Кітай таксама не супраць. Такаеў не супраць, кажа, што не пераможная ў вайсковым сэнсе армія РФ абсалютна. Ну, не чытаў гісторыі ён ці што, а як жа ж руска-японская вайна, так званая пачатку 20-го стагоддзя, а савецка-фінская вайна, а Афганістан, а украінцы што паказалі, а наяўнасць украінскіх войскаў у Курскай вобласці, это непераможнае расійскае войска. Ну, вось такая локшына на вушы вешаецца, все вось ідзе да гэтага перамір'я, але украінцы разумеюць, што вот эта замарозка вайны, псеўдаперамір'я, гэта для іх пагібельная рэч, таму што расейцы адновяць эканоміку, адновяць свае ўзброеныя сілы, пойдуць новай вайной, лепш падрыхтаваныя, это просто все, это пагроза існаванню украінскай дзяржавы. І украінцы зробяць усё магчымае, каб этой замарозкі не было, каб гэты план А дыктатараў, замарозка вайны, каб это не было рэалізавана. Таму Лукашенко, нездарма ён хвалюецца, кажа ілі, спрачувае, што это просто все не спрацуе, ягоныя гэтыя ўсе намаганні, старанні, што нічога з гэтага не выйдзе. І калі гэта не спрацуе, тады ўжо Пуцін будзе ў адчайным становішчы, таму што ягонае існаванне все без вайны, без перамог яно немагчымае, і ў іх застаецца толькі адна казырная карта, і карта гэта звязаная з Беларусю. У прынцыпе, сам пачатак этой фазы вайны, 22 год, люты, ён пачаўся з Беларусі, і так ці інакш гэта все ў Беларусі працягнецца, вайна ў Беларусі будзе. Ад гэтага напішыце, калі ласка, ў каментарах, якім чынам мы можам падобных рэчаў абмінуць пры той сітуацыі, якая сёння існуе. Такім чынам, это могуць быць мілітарныя аперацыі з Беларусі. Адчайная спроба зноўку нападу на Украіну, это, канешне, будзе канцэнтрацыя расійскіх сілаў у Беларусі. Кіеў блізка, от спроба дэстабілізаваць Кіеў. Адчайны крок, што таксама наўрад ці атрымаецца. Ну а украінцы ж таксама маюць план, абсалютна рабочы план дэстабілізацыі Беларусі. Яны расейцаў могуць апярэдзіць, зайсці сюды. І это таксама варыянт вайны. Карацей, як ні круці, вось гэтыя вайсковыя перспектывы для Беларусі, перспектывы вайны, яны больш чым рэалістычныя. З гэтымі маімі ацэнкамі згодны Вадзім Кабанчук, адзін са стваральнікаў полку Каліноўскага, а сёння ў аб'яднаным пераходным кабінеце прадстаўнік па нацбяспецы і абароне. Паслухайце, што ён кажа. Я звязываю будущее падзеі в Беларуси менавіта в ситуации з расійска-украінскай вайной. Менавіта гэта падзея, яна даст штуршок да зменаў в Беларуси. Якія гэта будуць змены, ведае адзін Господь Бог. Я нагадаю беларусам, якія думаюць, што яны недзе в боку, і ось вайна як бы недзе там адбываецца, на нас не датычна. Шахеды, якія апошнім часам сталі пролетаць над Беларусю, уже збівалі над заселенными местами. Над Гомелем были сбиты шахеды. Один из их перелетел всю Украину, его сбили уже в самой Латвии, он там упал, разные версии. И это уже показывает про то, что подых войны, он недзе побач. Войсково-промышленный комплекс Беларуси працуе в интересах Российской Федерации. Лукашенко фактично подкидая дровы в этой вагоне.
Ну няўжо вы думаеце, што Лукашенко дапусціць? Ён жа ўжо паспяхова не дапусціў этой канцэнтрацыі расійскіх войскаў. Не здарылася нападу на Ўкраіну, і што ён выдатна балансуе. Няўжо вы думаеце, што ён можа пракалоцца і што яны нейкую там канцэнтрацыю войскаў на мяжы з Украінай могуць распашаць рэальную? Ну, про гэта мы не думали в 22-м годзе, что такое может быть. Украинцы не думали, и ну, большасць экспертаў наогул не прагназавалі, что такая масштабная война пачнецца в Европе пасля другой сусветнай. Але зараз мы бачым наступствы вот гэтых не зусім разважлівых паводзінаў з усіх бакоў. Не хочуць на захадзе дэстабілізацыі ў рассіі, гатовыя ахвяраваць Украінай, гатовыя ахвяраваць Беларусю, і гэта яшчэ выглядае можа вельмі доўга цягнуцца. Ну і все, і каментатары нездарма лічаць, што не, у Беларусі максімум там штосьці там можа быць у 2030 годзе. Вось гэта рэалістычны сцэнар, а тое, пра што вы гаворыце, это фантазіі. Дык все-таки, спадар Вадзім, рэалістычна. Ці можа нешта адбыцца ў кароткатэрміновай перспектыве? На жаль, вір войны, ён уже раскручивается. Войны легко пачинаюцца, іх вельмі цяжка заканчивать. Я не буду зараз сказать ніякія годы, я просто скажу навіну, якую прочитал, побачив буквально 2 дні тому назад. Цікавим глядачам, просто загуглите. Міністерство оборони Естонії загадало рихтуватися к адчиненому конфлікту з Росією. Коли говорять з гармати, ніхто вже не може там розбирати і сортувати людей. Ти умовний там лукашист, я батька, ти нормальний білорус. То саме тичиться і Збройних сил Білорусі, які, в принципі, будуть знищені в першу чергу. Поўная версія гутаркі з Вадзімам Кабунчуком выйшла на партнёрскім канале «Рацыя». Спасылачку ў апісанні да гэтага відэа. Ну, вайна – гэта адна бяда. А вось ёсць і горшы варыянт – гэта ядравая вайна. Неаднойчы на канале «Пара» гучалі гіпотэзы, для чаго ўвогуле расейцы сюды паставілі там, ці не паставілі яшчэ. Ну, заварылі эту кашу з ядравай зброяй для таго, каб ударыць з Беларусі, і па Беларусі прыляцела ў адказ. Там жа на захадзе эскалацыі не хочуць з Крамлём. Всё баяцца эскалацыі, всё размовы. Чаму не дазваляюць удары ў глыб Расіі? Баяцца эскалацыі. Вот яны баяцца эскалацыі, адкажуць па Беларусі. І вот это такая перастрахоўка для Крамля. Ну, мы ж гаварылі пра тактычную ядравую зброю, так? А это ж зарад, это вот такога памеру ён можа быць. І абсалютна я лічу, калі гутарка пра зарады такога памеру, пра тактычную зброю, ну, суперхвалёныя выведкі могуць проста гэтага ўсяго не заўважыць. А вот калі стратэгічная ядравая зброя, вось чаго варта таксама баяцца, пра што яшчэ ніхто не гаварыў. Таму што захаваліся вот гэтыя шахты, дзе захоўвалася ядравая зброя, так, до 96-го года ў Беларусі. Савецкая ядравая праграма. Все гэта захавалася, все это магчыма аднавіць. А ці не маюць яны планаў даставіць у Беларусь вось гэтыя стратэгічныя ядравыя ракеты? Вось гэта цікавы момант. І на гэты конт пачалі паступаць вельмі небяспечныя інсайды. Таму што калі гаворыш увогуле пра ядравую вайну, гэта наступствы, ну, прынята казаць, што там Беларусь сатруць за аблічча зямлі. Ну, насамрэч, наступстваў ніхто не ведае, таму што такога проста яшчэ не адбывалася. Уяўляеце, што это тэарэтычна можа адбыцца і пачацца з Беларусі. Это, канешне, перспектыва ашаламляльная, проста злачынства неймаверных маштабаў увогуле у гісторыі чалавецтва. І, на жаль, сталі паступаць інсайды. Вось Вадзім Кабанчук, ён жа знаходзіцца ва ўкраіне. Ён як бы службовая асоба, ён мае кантакты са службовымі асобамі, з вайскоўцамі там і іншымі сілавікамі. І вось пра якія рэчы Кабанчук кажа. Ёсць інфармацыя вельмі трывожная з паўднёва-заходняй часткі Беларусі, якая можа сведчыць пра тое, што рэжым прадпрынимае крокі па размещению ядерной зброи на территории Беларуси. То бок это не Осиповичи, это іншы рэгіён. Это іншы регион, так, это Белорусское Полесье. Вот, там с часов Советского Союза были и базы захоўвання, и размещались объекты, в якіх можно было и захоўваць, и потом выкарыстоўваць ядерную зброю. Калі Лукашенко грозится свету ядерной зброей, и что у него есть чем отказать, для меня нема сумневу,
что будет коалиционный отказ по Беларуси менавіта. И самая великая небяспека, и некоторые эксперты про это кажут, что Путин может застосовать ядерную зброю менавіта с территории Беларуси, как поглядеть на реакцию НАТО краін и Заходу. Бо коли будет эта реакция, будет отказ, то он в первую чергу будет по той территории, яка застосовала ядерную зброю, применила. Ну, вось такія перспектывы, шаноўныя гледачы і глядачкі, што чарнобыльская катастрофа это просто кветачкі ў параўнанні з тым, што можа быць. Такія вось замыслы дыктатараў, сучасных фашыстаў, Лукашэнкі і Пуціна. Я разумею, што, канешне, будуць такія водгукі, што это апакаліптычныя настроі, накідванні на вентылятар. Ну а што, я не маю рацыю? Адно то, што ўвогуле мы разважаем на гэтай тэмы, это ўжо катастрофа. І што гэта звязана з Беларуссю. А тое, што это, чаму это не можа адбыцца, чаму это не рэалістычны сцэнар. Мне проста цікава, напішыце, калі ласка, ў каментарах. Такім чынам я падсумую гэтае відэа, так што ёсць план А і план Б. План А з замарозкай вайны гэта наўрад ці будзе рэалізавана. Калі будзе, это таксама кепска для Беларусі і вельмі кепска для Украіны. А план Б з рэальнай вайной у Беларусі, ну, абсалютна такі, даруйце, калі ласка, рэалістычны сцэнар. Напішыце, як увогуле пазбегнуць Беларусь можа гэтага сцэнара. Я перакананы, што 25 год мы тут разважаем выбары, не выбары. Можа быць, увогуле будзе не да гэтых выбараў, можа пра гэтыя так званыя выбары і думаць нават ніхто не будзе. А вот тое, што будуць падзеі і падзеі з такімі наступствамі абсалютна непрадказальнымі, у гэтым я абсалютна перакананы. І мне здаецца, ну што ж, можа загінуць шмат людзей, а хто не загіне, у тых дакладна расплюшчацца вочы.